Апавяданне шостае. Плачка. Кабета тая незвычайна прыгожая. Вопратка яе белая як снег, на галаве чорны ўбор і чорная хустка накінута на плечы. Твар хоць і смуглы ад сонца і ветру, але гожы і паглядны, вочы жывыя, і заўсёды блішчаць на іх слёзы. Яна з'яўляецца найчасцей у пакінутых дамах, у пустых касцёлах і на руінах. Бачылі яе таксама пад дрэвамі або пасярод поля. Пасля захаду сонца яна сядае на камені, наракае на лёс жаласным голасам і заліваецца слязьмі. Кажуць, тыя, хто набліжаўся да яе, чулі такія словы: «Няма каму даверыць таямніцу сэрца майго». Калі я ехаў з Полацка, на папасе апавядаў мне карчмар, што там блізка ад дарогі за бярозавым гаем стаіць пустая хата. Ля яе быў адно невялікі вішнёвы садок. Жыў там даўней селянін, якога з усёй радзінаю выслалі паны кудысьці далёка, забраўшы ў яго некалькі кароў і коней. Ішоў там убогі сляпы, якога вёў маленькі хлопчык. Пачуўшы ў тым доме журботны спеў, яны падумалі, што там ужо нехта жыве, дык ідуць туды жабраваць. Заходзяць у хату, сляпы заспяваў песню: «О, спасителю наш пане! Дом без дзвярэй вакон, ніхто тут не жыве», — сказаў хлопчык сляпому. «Дарэмна толькі збочылі з дарогі». Але тут пасярод хаты з'явілася кабета у жалобнай вопратцы і са смутным тварам. «Маліцеся, — кажа, — усюды ёсць Бог, які будзе вам дапамагаць». Яна кінула жменю срэбраных манет сляпому ў шапку, і вокамгненна знікла. Гэты убогі, ходзячы ад хаты да хаты, паказваў тыя грошы, на якіх з аднаго боку былі выявы каралёў, а з другога пагоня. Непадалёк ад дарогі, калі едзеш на Віцебск, стаіць пустая капліца. Там, пасля захаду сонца, бачылі, што яна плакала, седзячы на парозе. Яе маркотны голас далёка адзываўся. Розныя думалі людзі пра гэтую плачку. Адны баяліся, што яна вяшчуе нейкае вялікае няшчасце, вайну, паморак або голад ва ўсім краі. Па вёсках старыя людзі гаварылі між сабою пра гэтую кабету, заўсёды прадказваючы нешта дрэннае. Некаторыя ж з маладых мелі зусім іншую думку. Яны даводзілі, што там, дзе з'яўляецца плачка, напэўна, скарб у зямлі, і ўся ваколіца упадабала гэтую думку. На канцы тае вёскі жыў убогі чалавек, які даўней абышоў увесь свет. Вярнуўшыся да свае сям'і, жыў толькі з міласціны. Ён часта паўтараў усім: «Браты, слёзы і нараканні гэтыя жанчыны абяцаюць вам не золата і срэбра. Кабета плача на парозе забытае вамі святыні. Вы думаеце толькі пра багацце, а вас чакаюць няшчасці і пакуты». Аднаго дня, пасмяяўшыся з напаміну старога чалавека, вырашылі: калі ўсе будуць спаць, ісці туды, раскапаць тое месца і здабыць з зямлі грошы. Старая капліца была за 4 вярсты ад вёскі. І вось колькі маладых сялян, узяўшы з сабою патрэбныя для пошуку скарбаў прылады,
паспяшаліся туды, каб пачаць сваю працу раней, чым заспявае першы певень. Прыйшлі на месца, змрочны выгляд тае ваколіцы наводзіў на іх неспакой і страх. Непадалёку шумеў густы яловы лес, там маркотна вухала сава, і месяц вельмі рэдка паказваўся з-за чорных хмараў. Капліца стаяла на пагорку ў засені бяроз, нібы магільны помнік. Шчыравалі ўсю ноч. Выкапалі глыбокія ямы ў некалькіх мясцінах, але знайшлі толькі спарахнелыя дошкі ды чарапы. Зразумелі, што былі тут калісьці могілкі, хоць і не ацалела на паверхні знакаў, апрача некалькіх ледзь прыкметных абымшэлых камянёў. Улетку ноч кароткая, вось ужо на ўсходзе пачынае ружавець ранак, дарэмная праца. Дык засыпалі яны ямы і вяртаюцца да хаты. Зыходзіла сонца, заспяваў на полі жаўрук, і імгла ўжо знікла. Бачаць перад сабою недалёка ад дарогі ля кустоў ляшчыны стаіць плачка тварам на ўсход. У яе руках ветрык матляе яркую стужку. Тая трымціць у паветры, як бліскавіца, толькі адзін з іх сказаў: «Пайшлі смела да яе». Прывід імгненна знік. На тым месцы, дзе стаяла плачка, вісела на галіне велізарнае асінае гнездо. Жамярыцы, што заляталі і выляталі з гэтага гнязда, жыгалі ў ранішніх сонечных праменях, нібы залатыя іскры. «Паслухайце мае рады», — сказаў адзін з іх. «Мы абвяжам асінае гняздо хусткаю, прыйдзем да старога, пабудзем і скажам, што ля капліцы выкапалі скарб і частку ахвяруем яму. А калі ўстане з пасцелі, укінем яму в акно асінае гняздо, няхай ашалее стары». Усе пагадзіліся, пабудзілі старога, укінулі ў хату асінае гняздо, а самі, смеючыся, ўцяклі. Дзіва нечуванае. Стары бачыць перад сабою рассыпанае на зямлі золата. І калі ён здзіўлена глядзеў на гэта, кажуць, з'явілася перад ім кабета, тая самая, што плакала на парозе старой капліцы, і сказала: «Бяры палову гэтага скарбу сабе, а другую раздай убогім. Бог дапамагае маім пакутным дзецям». Сказаўшы гэта, яна ў момант знікла. У інфлянтах жа было такое здарэнне. У маёнтку іхняга пана узвышаліся руіны нейкага старажытнага замка. Кажуць, што ў пракаветныя часы быў там горад, бо часам вада, сцякаючы з узгоркаў, размывае пясок і дастае да падмуркаў старажытных камяніц. Там часта знаходзяць шкляныя або ржавыя жалезныя рэчы, што даўней служылі дзеля аздобы, абломкі зброі, а зрэдчас медныя або срэбныя грошы, што стагоддзямі ляжалі ў зямлі. Сюды штовечар пасля заходу сонца прыходзіла плачка. Яна вешала на руіны вянкі польных красак, садзілася на камень і, заломваючы рукі, залівалася слязьмі. Не адзін мінак, чуючы здалёк яе нараканні, смутны вяртаўся дадому і апавядаў пра гэта іншым. Былі такія цікаўныя, што, чуючы лямант дзіўныя кабеты, падышлі ў вечаровым змроку да яе і са слоў, якія пачулі, зразумелі, што нейкая нешчаслівая маці плача па сваіх дзецях.
Але толькі надумалі ісці да яе і запытацца, хто яна і якая напаткала яе нядоля, ужо больш не бачылі яе, і голас не адзываўся да наступнага вечара. Не зразумеў ніхто, што гэта такое. Цьмяныя здагадкі хадзілі па наваколлі. Усюды казалі пра яе толькі як пра дзіўную камету, што з'яўляецца на небе ў выглядзе вогненнае мятлы. Хацелі даведацца, дзе яна жыве і адкуль прыходзіць, але всё марна. Нібы які дух апускалася яна на зямлю і знікала ў паветры. Кажуць, што і сам іхні пан не пярэчыў гэтым дзіўным апавяданнем, бо ён таксама сустрэў яе аднаго разу, вяртаючыся позняй парою да хаты, і чуў, як плакала яна на руінах замка. Не разумеў пан гэтае праявы, аднак, разважаючы, паверыў тым людзям, якія думаюць усё жыццё пра выгоду. Хочуць, каб таямнічы дух спяваў ім толькі пра золата і срэбра і паказваў скарбы, схаваныя ў зямлі. Дык паклікаў пана аканома і такі даў яму загад: збірай людзей і заўтра пачынайце капаць на замкавых руінах. Там у зямлі мусіць быць золата, бо як іначай растлумачыш тую праяву? Пэўна, плачка хоча паказаць нам нейкія скарбы, якія ўзнагародзяць нас за гэтую працу. Я чуў словы тае плачкі. Яна аплаквала смерць нейкіх нешчаслівых дзяцей, а пра скарбы, схаваныя ў зямлі, і не ўспамінала. Гэтая таямніца нам недаступная. Мне здаецца, тут нейкае папярэджанне і перасцярога. Ты падобны да няясыці, ці то да савы, якая страшыць людзей жахлівымі прароцтвамі. Я ні ў што такое не веру і не хачу даследаваць таямніцы гэтае праявы. Даўно быў у мяне намер раскапаць руіны. Можа, знойдзем там памяткі старажытнасці, дзеля гэтага не шкада і працы. А калі, як думаюць некаторыя, ў абліччы плачкі з'яўляецца скарб, дык і гэта нядрэнна. Што б там ні было, заўтра хачу выканаць свой план. А калі гэты скарб закляты і вартуюць яго злыя духі, дык не атрымаецца яго дастаць, бо ён будзе ўсё глыбей і глыбей апускацца ў зямлю. Тады толькі час страцім, а калі і здабудзем што, дык больш будзе бяды, як чаго добрага. Бо я чуў, што недзе дасталі з зямлі зачараваныя скарбы, і калі нехта ўзяў з іх толькі пенясь, таму нейкая хвароба скруціла абедзве рукі. Брыдка слухаць, пляцеш лухту, як дурны мужик. Мне аніякія грошы не шкодзяць. А чаму ж разумныя і багатыя паны пакутуюць ад нуды і хваробаў? Годзе! Збярэш заўтра людзей і вядзі на руіны, я сам прыеду і пакажу, дзе пачынаць. Аканом быў з засцянковай шляхты, заможны гаспадар, але верыў тое самае, што і просты люд. Паціснуў ён плячыма і пайшоў выконваць панскі загад. Яшчэ толькі паказалася сонца, а гурт сялян ужо стаяў на руінах і чакаў каманды. Калі прыехаў іхні пан, дык загадаў капаць глыбока на тым самым месцы, дзе заўсёды бачылі на камені плачку. Дол быў не глыбейшы, чым на 1,5 локця. Знайшлі мураваны склеп, дык раскапалі і вакол
каб адкрыць з усіх бакоў засыпаныя зямлёю сцены. Людзі працавалі не адзін дзень. Адпачынак іх быў кароткі, а поўдні ў самую спякоту. Нарэшце знайшлі жалезныя дзверы. З абодвух бакоў гэтага склепа былі маленькія вакенцы, на якіх яшчэ моцна трымаліся жалезныя праржавелыя краты. Выламалі дзверы, адчынілі гэты склеп, куды стагоддзяў колькі не заглядваў сонечны прамень. Глуха там быў магіле. Заходзяць з агнём, усіх апанаваў страх. Паўсюль, пасярод і ля сцен у розных паставах ляжаць шкілеты. Косткі рук і ног, закаваныя ў цяжкія жалезныя ланцугі. Здранцвелі людзі, гледзячы на такі жах. «Здыміце кайданы з гэтых шкілетаў», — сказаў пан, «і прывязіце мне. Варта захаваць гэтыя памяткі мінуўшчыны». Завезлі кайданы пану. Ён, паказваючы іх гасцям і сваім суседзяў, ганарыўся, што такія старажытныя рэчы здабыў з зямлі, хоць з выгляду яны былі зусім падобныя да цяперашніх. Косці нябожчыкавыя людзі сабралі, пахавалі в адной магіле, на бліжэйшых могілках запрасілі святара і з набажэнствам паставілі велізарны драўляны крыж. Кажуць, што ў той самы вечар з'явілася плачка ў сваім звычайным жалобным уборы, паклала на магілу кветкі і, укленчыўшы перад драўляным крыжам, тварыла малітвы, заліваючыся слязьмі. Людзі бачылі гэта, але ніхто не падышоў да яе. Паглядаючы здалёк, яны адмаўлялі супакой вечны за душы памерлых. Яшчэ колькі вечароў плачка малілася, пасыпала магілу кветкамі, але цяпер яе ўжо не бачылі. На беразе палаты за 5 вёрст ад горада, дзе гэтая рэчка мінае бары і набліжаецца праз абшары палеткаў да Дзвіны, з'явілася тая самая плачка. Бачылі яе на пагорку, таксама пры захадзе сонца. Яна сядала на камень, які там ляжаў у засені разложыстых бяроз. Бачылі яе сяляне, ідучы да хаты пасля дзённай працы, і падарожныя, што вярталіся з горада ўвечары. Разышлася вестка пра гэтую дзіўную праяву. Людзі, так як і ўсюды, мелі розныя меркаванні, але большасць трымалася тае думкі, што там ляжаць закапаныя ў зямлі скарбы. У Полацку асобныя казалі, што ваколіцы іх горада і даўней вельмі часта былі тэатрам вайны. Засталося паданне, быццам частка нейкага войска пасля паражэння, баючыся, каб іх багацце не дасталася непрыяцелю, закапала золата і срэбра, якое мела пры сабе, на гэтым пагорку ў зямлю паклала наверх дзікі камень, каб пазначыць месца, калі хто з іх вернецца шукаць схаваны там скарб. Але прайшлі стагоддзі, камень ляжаў на тым самым месцы, а пад ім некрануты скарб. Слухаючы такія размовы, некалькі юнакоў, што жылі ў Полацку, дамовіліся пайсці ўначы на той пагорак, дастаць скарб і падзяліць яго між сабою. Узялі патрэбныя прылады, калі ўсе спалі, выйшлі за горад. Ноч была пагодлівая, неба высыпанае зоркамі, поўня свяціла ўверсе. Ішлі яны ціха і асцярожна, каб ніхто не сустрэў іх на дарозе. Мінулі касцёл святога Ксаверія, дзе спачываюць астанкі законнікаў і абывацеляў гэтага краю.
Пачуўшы на спасе голас вартаўнікоў, што пераклікаліся між сабою, яны збочылі з дарогі і доўга ішлі берагам рэчкі аж да самага месца. Прыйшлі на пагорак, знайшлі дзікі камень. Палова яго была ў зямлі, а верх пакрываў сухі мох. Акапалі яго вакол і супольна сапхнулі з месца. Глыбока ў зямлю білі рапіру. Яна вострым канцом стукнула так, нібы кранула нейкую металёвую рэч. Бясспрэчна, тут скарб. Пачалі капаць, працавалі доўга, часта паролі зямлю рапіраю. Скарб быў не глыбока, але пясок, асыпаючыся з усіх бакоў, некалькі разоў засыпаў яму. Стаялі нейкі час здзіўленыя, ім здавалося, што зачараваны скарб хаваецца глыбей, не хоча давацца ім у рукі. Пакуль раіліся між сабою, што рабіць, з усходу паплылі чорныя хмары, закрылі ўсё неба і схавалі месяц. Зрабілася так цёмна, што яны адзін аднаго ледзь бачылі. Зацірусіў дожджык. «Лепей будзе капаць, калі пясок зробіцца мокры», — сказаў нехта з іх. «Дык давайце не марнаваць часу». І, падахвочваючы адзін аднаго, супольна пачалі капаць. Дол выкапалі доўгі і шырокі, такі, што ўжо лёгка не засыплецца. Рыдлёўкі скрабуць па металёвай блясе. «Кацёл! Кацёл з грашыма!» — закрычалі ўсе з вялікай радасцю, але калі абкапалі вакол і хацелі падняць яго з зямлі, убачылі, што гэта цяжкі жалезны панцыр. Ён закрываў грудзі шкілета, ля якога ляжаў меч, а на чэрапе жалезны шышак. Стаяць усе задуменныя, убачыўшы, якім дзіўным чынам падманула іх надзея. Тут адзін смялейшы кажа: «Давайте пакінем гэты шкілет, а зброю забяром сабе. Няхай хоць яна будзе памяткаю пра нашу всяночную працу». Толькі хацелі зрабіць гэтак, аж раптам маланка асвятліла пагорак, бачаць, стаіць волат у жалезным панцыры, трымаючы ясны меч у іх над галовамі. Страх працяў сэрцы, гром скалануў зямлю, і волат такімі словамі азваўся: «Нікчэмныя! Золату і срэбру прадалі вы свае душы. Думаючы адно пра багацце, вы зняважылі прах героя, які са славаю скончыў тут сваё жыццё. Прыйдзе час падняцца з магіл мёртвым, і вы будзеце зганьбаваныя перад усім светам». Азваўся ў хмарах гром, і волат знік. Страх апанаваў іх душы. Доўга стаялі знямелыя, як начныя здані, у святле бліскавіцы зноў бачаць перад сабою засыпаны пяском дол. І здаецца, што на гэтым месцы зямля не кранутая. Забылі на пагорку рапіру і свае рыдлёўкі, забылі, якая дарога вядзе да горада, беглі праз лугі, засеяныя палеткі, і здавалася ім, што той волат з мячом у руках доўга гнаўся за імі. Раніцаю вярнуліся ў горад, знясіленыя, з бледнымі тварамі, нібы змучаныя цяжкаю хваробаю, са страхам успаміналі тое здарэнне. Расказвалі іншым, але не ўсе далі веры. Пасля гэтага плачку бачылі ў розных мясцінах паблізу горада, на могілках, сярод якіх стаіць мураваны касцёл святого Ксаверія.
Там, заломваючы рукі, хадзіла яна ад аднае магілы да другое, часам моўчкі стаяла над астанкамі нябожчыкаў, як стот мармуровы. Ні адзін мінак, ідучы начной парою паўз гэтыя мясціны, уцякаў спалоханы, нібы ад крывасмока, і расказваў дзівы іншым. Бачылі яе і ля касцёла святого Казіміра. Сядзела яна перад дзвярыма гэтае святыні ад захаду аж да ўзыходу сонца. Не раз плакала ў полі, седзячы на камені або на беразе Двіны. Але плач яе і нараканні няшмат каму краналі сэрца. Мала было такіх, што, ўзняўшы вочы ў неба, прасілі міласэрнасці Божае. Адны не зважалі, іншыя марылі пра скарбы. На маю думку, сказаў Завальня, гэта папярэджанне людзям, каб выправілі свае норавы. Але прыкра, што людзі цяпер такія разумныя, што ўсё яны ўжо ведаюць, ні ў якія цуды не вераць. Ім трэба скарбы, каб не працуючы мець усё, што толькі заманецца. Яны з-за золата прададуць усё тое, што нашы бацькі цанілі некалі даражэй за жыццё. Аднак няблага і скарбы шукаць, сказаў я, багаты чалавек шмат добра можа зрабіць. Багаты чалавек можа шмат добрага зрабіць. Это праўда, сказаў дзядзька. Але няхай жа ён навучыцца перш пазнаваць і любіць тое, што ёсць добром. А тады Бог зробіць яго годным уладаром зямных скарбаў, як таго старога чалавека, якому в акно кінулі асінае гняздо, і яно перамянілася на яго вачах у золата. Людзі ганяюцца за багаццем не дзеля таго, каб рабіць бліжнім добро, а каб нічога не рабіць, або, што яшчэ горш, каб шкодзіць. Але што ж далей? Калі некаторыя нашы багатыя і вучоныя паны падарожнічаюць у шыкоўных фаэтонах або на ловах гойсаюць з ганчакамі па лясах, гарах і пустках, гэтая плачка часта сустракае іх, нібы сірата. Ва ўбогім сялянскім уборы моўчкі ўздымае на іх блакітныя слязьмі залітыя вочы, быццам просячы ў іх літасці, але з гэтых паноў ніхто на яе не зважае. Недалёка ад возера Рабло, дзе цяпер на выспе стаіць мой дамок, калі пан Завальня ведае той край, пэўна, бачыў ён Пачаноўскую гару. Яна там вышэйшая ад усіх іншых. Схілы яе пазарасталі лесам, а вяршыня роўная і гладкая. Пра гэтую гару між людзей розныя ходзяць апавяданні. Кажуць, што колісь там быў кляштар і касцёл, і хоць не відаць ніякіх знакаў, кажуць, быццам чуваць з-пад зямлі спевы і галасы званоў. Іншыя кажуць, што на самай вяршыні гэтай гары уначы ў сваім жалобным уборы, упаўшы на калені, рукі і вочы ўздымаючы да зорак, малілася са слязьмі. Плачка. Перад ёю адкрылася неба, святло яснейшае за сонечнае, разлілося ўверсе гэтак, што ў лясах і на палетках прачнуліся ўсе птушкі ды звяры, і ад слёз гэтыя кабеты утварылася крыніца жывое вады. З таго часу чалавек, які першы раз наведвае вяршыню Пачаноўскай гары, той, хто раней не чуў пра гэтае дзіва, сустрэне чысцюткую крыніцу, а недалёка ад яе стаіць журботная сіраціна ў сялянскім уборы. Хто нап'ецца з гэтай крыніцы і пазнае сірату, той будзе вешчуном. Усе таямніцы ўбачыць ён
з вяршыні гары. Узыходзілі людзі на гару, былі і такія, што бачылі крыніцу і маркотную сіраціну, аднак пагарджалі крыніцаю і вясковаю дзяўчынаю. Пачуўшы ад іншых пра тыя дзівы, узыходзілі другі раз, але ўжо не сустракалі нікога і не знаходзілі месца, дзе была тая крыніца. Няўжо гэта тая самая плачка, якую бачылі ў ваколіцах Полацка і ў іншых кутках Беларусі прыходзіць у абліччы вясковая сіраты? Пэўна, тая самая, сказаў сляпы Францішак. Але ганарыстыя і карыслівыя людзі не зразумелі яе, хоць яна па ўсім краі з'яўляецца ў вобліку плачкі і вясковая сіраты. Ты, Янка, чалавек вучоны, а ці разумееш, хто была тая плачка? Цуды можна разумець сэрцам, а не навукаю. Мы яшчэ нейкі час гаманілі пра гэтую плачку, але заспяваў певень. За поўнач ужо, сказаў сляпы Францішак. Дазволь, пане Завальня, па-дарожнаму адпачыць. Дзякуй табе, сказаў дзядзька, цудоўнае апавяданне. Ён патушыў святло, я пайшоў у свой пакой, пра плачку думаў, аж пакуль другі раз не праспяваў певень. Сын буры. Узыходзіла, прабіваючыся праз імглу сонцам. Моцны мароз замаляваў узорамі шыбы, бярозавыя дровы гарэлі ў печы. Завальняй сляпы Францішак сядзелі ля агню, размаўляючы пра знаёмых суседзяў, пра багатых і бедных, пра жабракоў, што блукаюць па свеце, пра шчаслівае жыццё, пра дзівы незразумелыя і прадказанні. Зімою, сказаў Завальня, заязджаюць да мяне людзі, і толькі ў гэтую пару маю выпадак, каб мне хто-небудзь распавёў, што дзеецца на свеце. А ўвесну і ўлетку жыву тут, як пустэльнік. Бачу вакол ваду і цёмныя лясы, рог паляўнічага і стрэлы, часам толькі даносяць вестку пра блізкіх гасцей. З лясоў выходзяць сюды на адпачынак з гуртамі лоўчых, панічых гэтых краёў, але ад іх не пачуеш такога, што магло б заняць думку. Іх размовы толькі пра сабак і коней. Я амаль усё сваё жыццё туляўся па свеце, сустракаў людзей з рознымі думкамі і пачуццямі. Я сляпы, таму не бачу іхніх твараў і постацяў. У маім уяўленні яны паўстаюць у выглядзе нейкіх страшных і дзіўных духаў. Размовы іх мітусяцца ў маёй галаве і нагадваюць, як рознымі шляхамі ў жыццёвым віры всемагутнасць Божая вядзе нас да вечнасці, дзе мы чакаем адпачынку, уцехі і ўзнагароды. Размовы людзей, якія пакутаюць, каранаюць сэрца і надоўга застаюцца ў памяці. І як сумна слухаць показкі тых паноў, якія, жывучы заўсёды сярод вясёлых забаваў, хочуць паказаць свой розум і іншых пацешыць. Я колісь сустрэў падарожжы пілігрыма. Не ведаю, хто ён быў і адкуль, які называў сябе
сынам буры. Ад яго я даведаўся, што ў жыцці паспытаў ён гора на ўсю поўніцу. Але неправіннасць хвалявала і не давала спакою ягоным думкам, а іншае разуменне шчасця. Ці расказваў ён пра сваё жыццё? Дзіўны нейкі чалавек называў сябе сынам буры. Ён гаварыў са мною некалькі гадзін. Мусіць, цікавая была размова. Ну, то раскажу, як было. У дарозе напаткала мяне бура. Лінуў дождж, падзьмуў моцны вецер. Мой павадыр, не ўбачыўшы нідзе блізка ані карчмы, ані вёскі, пагнаў коня да густога лесу, каб прынамсі схавацца ад залевы пад дрэвамі. Шумелі вакол лес і дождж з градам. Стрэлы перуноў наводзілі трывогу. Я, накрыўшы галаву плашчом, пад шатамі густое яліны прамаўляў малітвы. Нехта стаіць недалёка ад нас, сказаў мой спадарожнік. Вандруе ён пеша у бурцы за спінаю хатулёк. Успёршыся на кій, пазірае ў неба. Здаецца, грымоты і маланкі не палохаюць яго, а забаўляюць. Твар апалены сонцам, але бледны, нібыта змучаны доўгім падарожжам. Можа, чужаземец, які вандруе праз Беларусь далей на поўнач. З буркі льецца вада, ён, здаецца, на гэта не зважае. Па дарозе ідзе ціхай ступою да нас. Пэўна, гэта ў яго не першая бура, сказаў я. Прызвычаіўся да нягодаў. Пілігрым, пачуўшы мае словы, адгукнуўся. Не першая для мяне гэтая бура. Прызвычаіўся да нягодаў. Яшчэ болей скажу. Люблю слухаць шум ветру. Люблю глядзець на хвалі чорных хмараў і на пажары перуноў. Падышоў да мяне і кажа: я бачыў справа ад гэтых лясоў на гары мураваны палац. Ці не ведаеш, чый гэта маёнтак? Я не тутэйшы жыхар, да таго ж сляпы, усё схаванае ад мяне. Сляпы. Жывеш на свеце, не бачыўшы свету. Маркотнае такое жыццё. Што ж рабіць? Бог паслаў гэтае няшчасце. Трэба цярпліва трываць. А ці ўмееш цярпліва трываць? О, тады ты шчаслівы. Я такім быць не магу, хоць вандрую па ўсім свеце адзін, без павадыра. І што ж пагнала цябе ў далёкае падарожжа? Так мне наканавана. Калі б ты меў вочы, сляды пакут на маім твары, шмат сказалі б табе пра маё жыццё. З якіх ты ідзеш краёў? Як завуць цябе? З далёкіх краёў, а імя маё сын буры. Дзіўнае імя. Няма тут нічога дзіўнага. У багатым палацы, абкружаным мноствам лёкаяў і лісліўцаў, жыве сын шчасця.
Ён ясны і халодны, як кавалак золата, з пагардаю пазірае на сваіх падданых, якія мусяць, як пчолы дзеля яго выгоды і ўцехі, збіраць па лугах мёд. У хаце, пад саламянаю страхою, жыве сын цярпення. Для яго свет пакрыты суцэльнаю мглою. Ён усім сэрцам прывязаўся да таго кутка зямлі, які корміць яго і апранае. Я сын бацькоў, гнаных бураю і неспакоем. Мой бацька не разарваў жалезных кайданаў, якія колькі год упіваліся ў яго рукі і ногі. Несканчоныя слёзы і нараканні маці мае, калі быў яшчэ ў яе ўлонні, паўплывалі на ўсю маю натуру. Я нарадзіўся з пазнакаю няшчасця на чале. Ты падобны на тую плачку, сказаў я, пра якую чуў, што нядаўна з'яўлялася ў розных мясцінах, заломваючы рукі, заліваючыся слязьмі. Чуў ты, але не бачыў яе, бо не маеш вачэй. І тыя, хто яе бачылі, не зразумелі, і цяпер не ведаюць, хто яна і адкуль. Не зразумелі, сказаў ён, бо ніхто пра яе не думаў. Ох, як хутка прамінуў той час, калі я ведаў толькі палі і гаі, якія акружалі ўбогі дамок бацькоў маіх. Любіў самотна блукаць па гарах і лясах, кожнае дрэўца і красачка жывілі мае мары. О, цудоўная багіня! Ты спаткала мяне ў той час у сукенцы вясёлкавых барваў і з кветкамі на галаве. З высокіх гор показала ты мне далёкі свет, над якім пад аблокамі луналі арлы. З таго часу гэты цудоўны малюнак заняў усе мае думкі і жаданні. Вырашыў я высока, далёка ляцець і пабачыць, што дзеецца на свеце. Але, ах, ты знікла з маіх вачэй, і я блукаю паволі буры. І хто ж была тая багіня, пра якую ты ўзгадаў цяпер? Тая самая, якую ты называеш плачкаю. Дык ты яе ведаеш? Я наведаў далёкія краіны, сярод чужога народа яе тужлівы голас заўсёды гучаў у маіх вушах. Пераплываў моры, шумныя хвалі не маглі заглушыць яе журботнага спеву. Усюды яна была маёй адзінаю марай. Ну, вось ужо вецер разагнаў аблокі. Бывайце, да захаду сонца я буду далёка. Ён пайшоў, але яго дзіўнае імя і сумнае апавяданне так запалі ў мае думкі, што колькі начэй, уяўляючы дзіўны характар гэтага чалавека, не мог я заснуць. І ніколі яго больш не сустракаў і не чуў нават, каб хто-небудзь узгадваў пра яго. Нешчаслівае стварэнне. Будзе туляцца па ўсім свеце і ўсюды пакутаваць. Чаму ж ён не прыйдзе да Бога? Заступніцтва Божае ўваскрашае надзеі.
Господ супакоіў бы ягоны смутак. Бура. Мой дзядзька са сляпым Францішкам доўга яшчэ гаманілі, успамінаючы розныя выпадкі са свайго жыцця. Надышоў вечар. У снежні дзень кароткі, пасля полудня прайшло не так шмат часу, а ўжо пацямнела ў пакоі, і нечакана пачуўся шум ветру за сцяною. «Надвор'е мяняецца», — сказаў дзядзька, пазіраючы ў акном. Всё неба ў хмарах, не відаць аніводныя зоркі, і месяц цяпер позна ўзыходзіць. Ноч будзе цёмная, вецер, здаецца, паўночны, бо мароз не адпускае. Бура мацнела ўсё больш і больш, вецер падняў снег у паветры, беспрасветная імгла і начная цемра пакрылі ўсю зямлю. Імгненна намяло высокія гурбы перад дзвярыма і вокнамі. «Цяпер людзі вяртаюцца з полацкага кірмашу», — сказаў дзядзька. «На возеры ўжо, пэўна, замяло дарогу». Кажучы гэта, ён паставіў свечку на падваконне. Тут на падворку пачалі брахаць сабакі, дзядзька надзеў футра, пайшоў паслухаць галасы падарожных, але вярнуўся хутка. Трэба выкарыстаць іншы спосаб, бо бура падняла ў паветра столькі снегу, што агонь у акне ледзь відзён. Сказаўшы гэта, ён запаліў у ліхтары свечку і ўдвух з парабкам моцна прывязаў яго да высокае жэрдкі пры самай браме. Зайшоўшы ў пакой, сказаў Францішку: «Маё жытло — гэта порт на беразе мора. Мушу кожную буру такім чынам ратаваць ад няшчасця падарожных». Калі завальня сказаў гэта, пані Мальгрэта, якая была ў гэтым самым пакоі, не змагла больш стрымліваць свой даўні гнеў на гэтых гасцей, што Бог ведае, адкуль збіраюцца на начлег, наракаючы на непатрэбныя выдаткі і начную мітрэнгу. «Збярэцца тут цэлы кірмаш», — сказала яна. «Ніколі спакойна не заснеш, усё здароўе страціла. Ты, васпані, гневаешся, бо не разумееш нічога», — азваўся дзядзька. «А можа, пан Марагоўскі з дзецьмі ў дарозе? Такая бура. Барані Божа, калі якое няшчасце. Я сама чула, Марагоўскі абяцаў прыехаць на самую куццю, а куцця яшчэ заўтра. Цяпер ён начуе недалёка ад Полацка». «Гэта, васпані, не твой інтэрас. Я пра гэта лепш ведаю». «Не мой інтэрас. А хто мусіць думаць пра хлеб і ежу, каб было чым накарміць гурт гэтых бурлакоў, лухту якіх ты так любіш слухаць? Хуткай самім не будзе чаго есці. Ты, васпані, не маеш ані веры, ані любові да бліжняга», — сказаў дзядзька. «Шкадуеш хлеба людзям, забываючы пра тое, што ўсё ад Бога. І за дарункі зямныя мы набываем спакой сумлення і надзею на добрую будучыню. А нічога не забяром на той свет. І цяжка грашыць хцівы, што не верыць ва ўсемагутнасць Божую». Пані Мальгрэта выйшла з пакоя. Мой дзядзька загаварыў да сляпога Францішка: «Чуеш, пане Францішак, як часам людзі шкадуюць чужога, а сваё, пэўна, даражэйшае ім за жыццё. Ім здаецца, што яны ніколі не памруць. На цэлую вечнасць хочуць забяспечыць сябе на гэтай зямлі. Не так думалі мае бацькі, вечны ім спакой. Памятаю, калі было мне блізу 18 гадоў, мой бацька купіў у Полацку сукна. Локаць каштаваў у той час 5 злотых. Загадаў пашыць мне капот. Даў пояс падперазацца і сказаў такія словы:
Ідзі ў свет, шукай сабе долі. Твае продкі не пакінулі нам маёнтка, і мы табе не даём яго ў спадчыну. Дабраслаўляю цябе, зарабляй на кавалак хлеба і будзь пачцівы. Всемагутнасць Божая цябе не пакіне. Любі бліжніх і жыві ў згодзе з людзьмі, а як непрыемнасці цябе спаткаюць у жыцці, трывай. Будзеш служыць, будь верны працавітым. Памятай заўсёды такую прыказку: як пасцеліш, так і выспішся. Калі літасцівы Бог дасць табе добры лёс і ўладу над сваімі зямнымі скарбамі, не шкадуй бліжнім, памятаючы, што міласэрныя атрымаюць міласэрнасць і будуць спадчыннікамі каралеўства нябеснага. Пасля, убачыўшы слёзы на вачах мае маці, сказаў: ты не плач, васпані, у маладосці папакутуе і будзе шчаслівы. Прыняўшы дабраславенне і маючы заўсёды ў памяці бацькаў наказ, з хатульком за плячыма і з кіем у руках, пакінуў я родны дом. Найперш выправіўся да камісара князёў агінскіх прасіць пратэкцыі. Той мяне прыняў на службу, загадаў практыкавацца ў пісанні і вучыцца рэгістратуры. І я неўзабаве зразумеў увесь гэты парадак, сваёй пільнасцю стараўся заўсёды заслужыць добрую рэпутацыю, з цікавасцю слухаў я размовы пра гаспадарку, і калі ўжо адчуў, што і гэтым магу заняцца, прасіў пана камісара, каб дапамог мне атрымаць месца аканома у якім-небудзь князевым фальварку. Ты малады, сказаў камісар, каб гаспадарыць у маёнтку, мала старання, трэба быць чалавекам дасведчаным, добра ведаць якасць зямлі, дзе што пасеяць, ведаць час, калі сеяць гарох, пшаніцу, ячмень ці авёс, а што найцяжэй, прадбачыць перамену надвор'я, калі прыйдзе час сенакосу. О, тут гаспадару трэба паказаць розум, каб сена не згніло на лузе. Дабрадзею, кажу я, кожны ж гаспадар некалі вучыўся на практыцы. А калі не хопіць мне прадбачлівасці ў якіх цяжкіх справах, параюся з людзьмі старэйшымі і спрактыкаванымі. Добра, пане завальня, сказаў камісар. Пагавару пра гэта з князем, толькі глядзі, каб не падвёў мяне. З Божаю дапамогаю апраўдаю рэкамендацыю пана камісара. Хутка стаў я аканомам у маёнтку Магільна. Прызначылі мне 30 талераў гадавой пенсіі, дазволілі трымаць пару сваіх коней дзеля раз'ездаў па вёсках, і я прыступіў да абавязкаў з найвялікшай стараннасцю, каб апраўдаць рэкамендацыю пана камісара і заслужыць у князя прыхільнасць і рэпутацыю. Міласэрны Бог дабраславіў маю працу і клопаты. Надышло лета, зямля ўсюды добра ўрадзіла. Жыта вырасла такое буйное і густое, што калі чалавек ішоў па дарозе праз жытнёвае поле, дык ледзь можна было ўбачыць ягоную шапку. На пшаніцу, авёс і ячмень міла было глянуць. Усюды калоссе гайдалася на ветры, нібы хвалі на возеры. Аднаго разу, калі ўжо сонца хілілася да захаду, я быў на лузе, дзе сяляне жвава зграбалі сена. Я хацеў, каб нічога не засталося назаўтра, бо над лесам падымалася хмара, і гром абзываўся ўдалечыні.
У гэты час князь конна вяртаўся з палявання праз маёнтак Магільна і цешыўся, бачыўшы ўсюды на палетках добры ўраджай. Ён пад'ехаў да работнікаў, і я пачуў, што ён кліча мяне да сябе: «Пане Завальня, пане Завальня, хадзі, васпане, да мяне». І я як мог хутка падбег да яго. «Вельмі мяне всё цешыць», — сказаў князь. «Ты дбайны гаспадар, міла глянуць. У гэтым маёнтку ўраджай нашмат лепшы, чым у іншых». «Ласка Божая, яснавяльможны княже», — сказаў я, «лета цёплае і дожджык часта мілаваў зямлю, спадзяюся, і на малот не падвядзе. Жыта добра каласілася». «Гэта праўда, што лета добрае, але пры гэтым бачу і добрую руплівасць. Дзякуй, дзякуй, пане Завальня». Сказаўшы гэта, князь паехаў, а я вярнуўся да сялянаў. Праз колькі дзён камісар павіншаваў мяне, бо князь загадаў дадаць да мае пенсіі яшчэ 10 талераў. І з таго часу, атрымліваючы штогод 40 талераў, я мог жыць спакойна і бацькам сваім дапамагаў, пакуль Бог дазваляў ім жыць на гэтым свеце. Князь быў чалавек старасвецкі, пабожны і дабрачынны, царства яму нябеснае. Я заўсёды малюся за ягоную душу. Ён бацька быў сваім слугам, бедных і нешчаслівых цешыў і дапамагаў ім. Паслужыўшы гадоў 15 у такога шляхетнага і добрага пана, я ўзяў в арэнду маленькі фальварачак. Не шкадаваў хлеба людзям, мая брама была адчынена суседзям і падарожным, а жаніўся, купіў гэты кавалак зямлі і дамок, дзе і цяпер жыву. Калі так апавядаў мой дзядзька пра сваё жыццё, на падворку забрахалі сабакі, нехта моцна пастукаўся ў браму і закрычаў: «Гаспадар, гаспадар, адчыні вароты! Пусці нас хоць пагрэцца, саўсем прастылі, барані Бог, гэткая бурная ноч». Парабак адчыніў. Парыпваючы па снезе, заязджае некалькі вазоў, пытаюцца, хто тут жыве. «Пан Завальня», — адказвае парабак. Некалькі падарожных зайшло ў чалядны пакой. Дзядзька пасылае мяне, каб я папрасіў да яго пані Мальгарэту. Калі тая прыйшла, сказаў ёй: «Не гневайся, васпані, на падарожных, а калі б з нас каго спаткала ў дарозе такая бура, а ніхто б не хацеў гінуць на возеры, спяшаўся б як найхутчэй трапіць у цёплую хату. Жыццё кожнаму дарагое. Чалавек як можа ратуе сябе ад няшчасця. Сурова будзе судзіць Бог таго, хто перад нешчаслівым зачыняе дзверы. Дай, васпані, ім вечеру, не хвалюючыся вельмі пра будучыню. Хлеб надзённы пасылае нам усемагутнасць Божая». Сказаўшы гэта, ён пайшоў чалядны пакой. Прайшло паўгадзіны. Дзядзька вяртаецца, размаўляючы з падарожным у старым сурдуце, што некалі быў пашыты з добрага зялёнага сукна, валасы коротка падстрыжаныя, густыя бакенбарды і вусы. Выраз яго твару і манеры казалі, што ён не просты селянін, а доўга служыў пры двары. «І што за прычына, — сказаў дзядзька, — такога далёкага падарожжа? Это ж не жарты, наведаць усе куткі інфлянтаў і Курляндыі». «Пан ведае гэтую простую прыказку, — сказаў падарожны, — за дурной галавой і нагам не ў пакой. Вось, уласна, накшталт гэтага і маё цяперашняе падарожжа».
Прыйшла ў галаву майму пану думка пабудаваць суконную фабрыку. Меркаваў, што такім чынам набудзе залатыя горы. Адгаворвалі яго суседзі, што добра разумелі гэтую справу, кажучы такія словы: не з фабрык трэба пачынаць беларускім панам, каб палепшыць свой быт, а з зямлі. Бо сельская гаспадарка найбольш прыносіць карысці ў нас. Трэба рупіцца заводзіць жывёлу, угнойваць палеткі, павялічваць сенажаці і сваіх падданых навучыць лепшым маральным канонам, каб любілі сваю бацькаўшчыну, не крыўдзіць, прысвойваючы іх уласнасць, менш будаваць корчмаў і старацца мець больш збожжа ў запасе. Гэтыя парады не мелі аніякага выніку. Пан заклаў у банку большую частку маёнтка, накупляў машын, выдаткоўваючы на гэта велізарныя грошы, прывёз іншаземца-фабрыканта, частку падданых паслаў у сталіцу вучыцца гэтаму рамяству, а іншых зарабляць грошы на ўтрыманне фабрыкі. Тым часам у гаспадарцы найвялікшыя страты. Селянін прыйшоў да жахлівае нэндзы. Я сам часта чуў у полі гэтую песню, якая сведчыць пра поўную роспач. Не будзем жыць і пойдзем блудзіці, следця худыя паны ліхія, кароў пабралі, у двор загналі, нет хлеба солі, нет шчасця долі, поле пусцеіць і нечым сеяць, не будзем жыць, пойдзем блудзіць. І сапраўды, за адзін толькі год амаль трэць падданых пакінулі свае хаты і пайшлі туляцца па свеце. Убачыў пан сваю памылку, бо і фабрыка ягоная яшчэ не ўпарадкаваная як трэба, пачала ўжо занепадаць. Бракавала грошай на воўну, на прывоз замежных фарбаў, на выплату пенсіі фабрыканту. Зніклі ўсе надзеі. Дайшла вестка ад людзей, якія ездзілі з таварамі ў Рыгу, што яны сустракалі там сялян нашае воласці і размаўлялі з імі. Дык пан неадкладна паслаў мяне, каб я з дапамогаю мясцовых уладаў вярнуў тых людзей на ранейшае месца жыхарства. Арганісты з расонаў. У гэты момант нечакана адчыняюцца дзверы, заходзіць увесь абсыпаны снегам арганісты з расонаў. Ледзь ступіў на парог, прамовіў: «Слава Ісусу Христу! Віншую з надыходзячым святам Божага нараджэння» і кладзе стос аплатак розных колераў на стол. «А, дзякуй, вялікі дзякуй», – сказаў дзядзька. «Чакаў пана Андрэя і ўжо думаць пачаў, што сёлета ён, можа, забыў, дзе жыве Завальня». «Ха-ха! Як можна забыць пра пана Завальню, асабліва ў такую лютую буру, змеціўшы зыркі ліхтар на доме, добры і ветлы гаспадар якога клапоціцца пра жыццё падарожных. У той толькі час і госці ў мяне, калі пакрые нешчарду лёдам, але за гэта вясной і летам жыву, нібы пустэльнік, які акружаны вадою і лесам». Арганісты звяртаецца да сляпога Францішка. «О, даўно не бачыліся, грамадзянін усяго свету, а пра расоны ўжо зусім забыў. У нас і цяпер успамінаюць, як некалі ў час юбілею спяваў ты на хорах. Хто з ксёнжкі, а пан Францішак усе песні на памяць. Ну, калі ж ты нас наведаеш? Жыву я цяпер вельмі далёка,
Але ж ты жывеш там, дзе сустракаеш ласкавых і сапраўдных сяброў, а такіх у цябе шмат па ўсёй Беларусі. Цяпер з ласкі майго пана маю свой дамок на выспе пасярод возера Рабло. Там маю намер пакласці канец свайму тулянню, пакуль мне пан Бог дазволіць жыць. Ведаю твайго пана, шляхетны ён чалавек, маёнтак яго ля самага возера Рабло у рабшчызням. Я бываў там некалькі, не блізка адгэтуль, вёрст 60 будзе. Але як мяне трасе, увесь змёрз, такі моцны, ось такі мароз, ну, што нельга вытрымаць. Вып'ем гарэлкі, пане Андрэй, сказаў дзядзька, а там вячэру цёплую прынесуць на стол, то і сагрэешся. А, добра было б гарэлачкі, бо людзі кажуць, што гэты трунак у гарачае лета халодзіць, а ў зімовыя маразы і вятры грэе. Пасля гарэлкі і закускі павесялелы арганісты сказаў: пан Завальня сёння мае гасцей, мае і новыя апавяданні. Кожны чалавек нешта адрознае ад іншых сустракае ў сваім жыцці, дык кожны адрознае ад іншых і расказвае. І Янка, філосаф езуіцкай акадэміі, мусіў ужо распавесці шмат гісторый. Чуў я, што калі ён быў яшчэ ў школах, дык вельмі любіў чытаць кніжкі. Ягоныя гісторыі вучоныя. Расказваў мне пра нейкія паганскія народы, што жылі, ой, Бог ведае, у якія даўнія часы. І імёны іх такія цяжкія, што на другі дзень ужо не памятаю. І я хадзіў да езуіта ў школы. Альвар і цяпер ведаю на памяць, перакладаў прамовы Цыцэрона і пра мастацтва, паэзіі. Гарацыі яшчэ памятаю, з Гарацыя памятаю яшчэ вось гэты верш. Варты ўсялякага ўхвалення той, хто паяднаў прыемнае з карысным. Але калі я ўбачыў, што гэта ўсё марнасць марнасцяў, не захацеў паглыбляцца ў далейшыя мудрасці. Навошта філасофстваваць? Лепш верыць сэрцам. Дык пачаў вучыцца музыцы. І цяпер, дзякуй Богу, маю месца пры касцёле і задаволены. І ўсё ж цяпер чарга пана Андрэя расказаць што-небудзь. А ці не будзе гэта ўжо позна? Колькі часу? Не маю гадзінніка, сказаў дзядзька, але ведаю, што яшчэ далёка да поўначы. У мяне дома ёсць гадзіннік, памятка ад ксяндза пракуратара. Калі б'е, з'яўляецца зязюля і кукуе столькі разоў, якую выбівае гадзіну. Адзін падарожны начаваў у мяне, і, пачуўшы голас гадзінніка і зязюлін спеў, расказаў мне апавяданне пра роспачнага маладога чалавека і вогненных духаў.